Усіх вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне зовут Даша, насупраць мяне сядзіць спадарня Ілона Ільяшевіч. Мы тут з Ілонай сабраліся з той нагоды, што нядаўна ў Мінскай урбаністычнай платформы была канферэнцыя на ўсякія розныя тэматыкі, і я была мадэратаркай дыскусіі на тэматыку бесшоўнасць перасоўвання. І гэта такая агульная тэма пра тое, як людзі ўвогуле перасоўваюцца з пункту А ў пункт Б па горадзе. І так ці інакш мы з вамі ў гэтым падкасці ўжо гэтага краналіся, калі размаўлялі пра транспарт, але бесшоўнасць гэта ўсё ж такі крышку іншая. І праблема ў гэтай дыскусіі была, калі я складала пытанняў, а яны былі вельмі базавыя, а ўсё ж такі мэтавая аўдыторыя была больш дасведчаныя людзі, а ў мяне ўсё яшчэ засталіся базавыя пытанні пра бесшоўнасць перасоўвання, і мы з Ілонай зараз іх будзем абмяркоўваць. Вітаю, вельмі прыемна зноў апынуцца на падкасці і размаўляць аб урбаністыцы. Мы ўжо як каманда Мінскай урбаністычнай платформы ладзім такога кшталту мерапрыемства ўжо некалькі год, якое задумлялася як пляцоўка для камунікацыі паміж прафесіяналамі і прафесіяналкамі, якія пэўным чынам ажыццяўляюць дзейнасць, якая дапамагае складацца гарадской прасторы ў Беларусі. І гэта былі архітэктары, архітэктаркі, планавальшчыкі, планавальшчыцы. Таксама былі прадстаўніцы з адміністрацыі калісьці, забудоўшчыкі. Як даўно гэта было, што называецца? Калісьці гэта было. Мы перайшлі ў онлайн-фармат, і наша канферэнцыя гэта ўжо такога кшталту таксама пляцоўка для камунікацыі, а ўжо больш не паміж моцамі, якія ўтвараюць гарадскую прастору, а паміж экспертамі і эксперткамі, паміж думкамі аб гарадской прасторы. І кожная канферэнцыя прысвечана адмысловай тэме. У гэтым годзе гэта была тэма «Сардэчна запрашаем», дзе мы разглядалі вопыт людзей, якія першы раз апаноўваюцца ў нейкай прасторы. І гэта могуць быць турысты ці турысткі, лічбавыя качэўнікі, якія вандруюць па свеце і жывуць у розных месцах, мігранты і мігранткі. Усіх іх аб'ядноўвае тое, што у якісьці момант, якімсьці чынам прыязджаюць у нейкі горад, нейкім чынам павінны з ім пазнаёміцца, зразумець, як перасоўвацца, як жыць і ўвогуле, як чуць сябе лепей. Вось і ў рамах менавіта гэтай канферэнцыі адбылася дыскусія бесшоўнасць перасоўвання. Мне вельмі спадабалася назва канферэнцыі «Сардэчна запрашаем», таму што гэта такі мем, гэта тое, што мы бачылі на билбордах і яшчэ паўсюль прыблізна ў Беларусі. Але я нават калі не была турысткай, а проста аказвалася ў новых для сябе беларускіх гарадах там па працы яшчэ па нейкай прычыне, я сябе даволі часта адчувала разгубленую, мяне абсалютна не было адчування, што мяне хтосьці сардэчна запрашае. Шаноўныя слухачы-слухачкі падкаст ведаюць, што я з Гродна, і вось калі ты з Гродна раптам патрапляеш у Мінск, амаль упершыню сама, і табе трэба там неяк арыентавацца, то з гэтым надыходзяць пэўныя складанасці. Каб разабрацца з грамадскім транспартам, я была вымушаная званіць сваім сябрам-сяброўкам, якія ўжо пэўны час жывуць у Мінску, каб разабрацца, а ў які мне бок на метро, вот это вот на левой ці направа, вось мне каб даехаць да гэты ваш інстытут культуры. Таксама ў мяне былі пытаннічкі, калі на той же самай станцыі метро інстытут культуры, там, значыць, гіпермаркет кшталту, і ад яго трэба прайсці на станцыю інстытут культуры. Ужо пасля запісу я ўспомніла, як называлася вуліца, на якой я жыла ў Мінску. Называлася яна вуліца Варанянскага. І з вуліцы Варанянскага па вуліцы Чкалава, якая плаўна перацякае ў вуліцу Маскоўскую, я ішла да метро. Гэта ўжо, напэўна, вуліца Магілёўская. Крацей кажучы, усе гэтыя развязкі паміж Чкалава, Маскоўскай і Магілёўскай для мяне былі занадта складанай задачкай. Так вось, калі ты не ведаеш, дзе там пераход, то гэта можа быць даволі складана. І я памятаю сваю проста разгубленасць, калі я там кудысьці спазняюся, мне трэба перайсці дарогу, і я бачу, і станцыя метро, яна так блізка і так далёка адначасова, і я думаю, куды я трапіла з гэтым вашым Мінскам? І вось у мяне пытанне да сябе, Ілона. У мяне нейкае арганічнае адтаржэнне Мінску, што я туды трапляю і проста як суслік у супермаркеце сябе паводжу. Ці гэта штосьці кажа пра якасць навігацыі і ўсяго астатняга ў гэтым горадзе? Могу адказаць, што гэта пра якасць асяроддзя. Вядома, што гэта такая адна з асноўных праблем многіх гарадоў, калі хтосьці, хто апаноўваецца там у першы раз, папросту губляецца, бо не ведае, як працаваць з гэтай сістэмай. Калі горад гэта сістэма, у нас няма вось гэтай кніжачкі, інструкцыі, як з ёй працаваць, як з ёй камунікаваць, дзе ісці, дзе шукаць адказы на свае пытанні.
Менавіта таму для нас было цікава разгледзець вось гэтую тэму. Сардэчна запрашаем першае спатканне з нейкай прасторай, калі распрацоўваюць, не ведаю, там нейкія прыкладанні мабільныя. Сістэма працуе тады, калі самы недасведчаны карыстальнік разумее, як ёй карыстацца. Вось, нашы гарады, як гэтыя сістэмы не вельмі добра працуюць. Зараз мы размаўляем менавіта пра мабільнасць, пра перасоўванне. Тут шмат такіх новых рэчаў, якія папросту не ведаеш нават дзе даведацца, там, як набыць квіток, ці які квіток мне набыць, дзе шукаць інфармацыі па поводу навігацыі, той ж самы, на шыльдах нейкіх, а як выглядаюць гэтыя шыльды, якога не колеру, дзе мне гэтыя шыльды шукаць. І гарадская прастора таксама падказвае цябе, што і туды можаш пайсці, і туды, і туды, і туды, а калісьці ўвогуле нікуды ёсць адчуванне, што не можаш пайсці. І прастора сама вось гэтага не дапамагае. Дзе набыць квіток, это проста я той же самы суслік у супермаркеце, толькі суслік у мінскім метро. Значыць, мы з маім сябрам заходзім, і я кажу: так, а мне, напэўна, трэба набыць жэтон. А дзе тут набываць жэтон? Ён такі: карткай можна плаціць, просто вось картку прыкладаеш на ўваходзе і праходзіш. Я такая: а дзе пра гэта напісана? І он такі: ну, мне чувакі са старшых курсаў расказалі, калі я паступіў. Сарафанная радыё таксама працуе, і гэта адзін з самых сталых спосабаў перадачы нейкіх такіх ведаў. Магчымасць атрымаць адказ на сваё пытанне ў пэўны момант, у той момант, калі гэта пытанне ёсць, гэта ўвогуле самая класная, мне падаецца, рыса любой сістэмы, там, гэта навігацыя ці перасоўванне. Я вельмі люблю вось гэты падыходзіць да гарадской прасторы як да прадукта ці да сервіса. У гэтай сферы шмат файных падыходаў. Ну, ёсць такая нейкая прызма настроеная, як мне падаецца, правільная на тое, як працаваць з патрабаваннямі людзей. Менавіта таму мне падаецца, што вось гэтая тэма бясшоўнасці перасоўвання ў нас перайшла, мне падаецца, пазней будзем пра гэта размаўляць, але кажу зараз, што мы разглядалі такой падыход, MaaS называецца, Mobility as a Service, то есть мабільнасць як паслуга. Яна паказвае менавіта, што ў кожны момант, дзе ў цябе можа быць нейкая праблема ці нейкае пытанне, ты знойдзеш адказ і будзеш ведаць, дзе шукаць гэты адказ. Ты сказала пра новых карыстальнікаў-карыстальніц, якія толькі трапляюць, значыць, і правяраем, наколькі хутка яны авалодуюць гэтай новай аплікацыі, гэтай сістэмай. Але, ну ладна, я трапіла як той суслік у новы для сябе горад. Але людзі, якія там жывуць ужо пэўны час, ці тым больш жывуць усё жыццё, яны звыклі. Яны ведаюць, у які бок які цягнік едзе. Яны ведаюць, дзе што знаходзіцца, яны, ў прынцыпе, не звяртаюць увагі на тыя ўказальнікі. Паўстае пытанне, так можа гэтая самая бесшвоўнасць перасоўвання, увогуле якасць асяроддзя, яна толькі для панаехаўшых, можа быць, гараджанамі-гараджанкамі, якія там увесь час знаходзяцца, імі так норм. Я тут не пагаджуся, таму што гэта нас прыводзіць да выключэння пэўнага сэнсу інклюзіўнасці. Інклюзіўнасці працэсу, інклюзіўнасці ў шырокім сэнсе, калі ўсе ўлучаныя на нейкім пэўным аднолькавым узроўні камфорту і бяспекі ў вось гэта гарадское жыццё ці ў працэс перасоўвання па горадзе. І яшчэ ёсць такая рыса, што так, для нас ужо будзе звычайным штосьці, што не вельмі камфортнае. А гэта не ёсць добра. Я мінчанка з амаль 30гадовым досведам. Я сама не арыентавалася ў колькасці і відах разных дакументаў, бо іх было до рэарганізацыі каля 140 відаў. Хоць я дасведчаная, мне самой было не вельмі удобна штосьці знайсці ў новай частцы горада, дзе я там раз на тыдзень не бываю. Я таксама, пражыўшы ў Гродна пэўны час, напрыклад, мікрараён Фолюш, ён для мяне цёмны лес, таму што я там была 3,5 разы за жыццё, і калі мне раптам трэба было знайсці там нейкую фірму, я такое адчуванне, што першы раз у гэты горад патрапіла. Якія там ходзяць аўтобусы, там яшчэ і тралейбусы ёсць, можете себе ўявіць. А прытым ты ведаеш, як карыстацца сістэмай. То бок ты не ведаеш, як карыстацца, услоўна, калі горад гэта сістэма, не ведаеш, як пэўная частка карыстацца, а ты ведаеш, як працуе транспарт, як набываюцца квіткі, дзе шукаць адказы ў гэтым пэўным сэнсе, але вось менавіта гэты шматочак сістэмы незразумела, і гэта паказвае, што ўвогуле сама сістэма не вельмі добра працуе. Давай ад пачатку разбяромся, што мы называем увогуле гэтымі самымі швамі. Кшталту тут у нас бесшвоўнае будзе перасоўванне, а калі яно швоўнае? Папераджу, што няма нейкага такога
прынятага ў шырокім сэнсе тэрміна, як бесшвоўнасць перасоўвання. Але нам падалося, што менавіта ў гэтай тэме бесшвоўнасць перасоўвання яна вельмі файна адлюстроўвае тое, як мы хацелі б перасоўвацца па горадзе без швоў. У гэтым выпадку швы гэта нейкія несастыкоўкі, нейкія такія моманты, дзе нам незручна, нейкія моманты па часе, якія б хацела скараціць, ці моманты, дзе досвед больш прыемны мы хацелі падтрымаць. Напрыклад, гэта калі мы чакаем доўга перасадкі дзесьці і, дай Божа, на адной астаноўкі, на якую мы ўжо прыехалі. Ці калі мы разумеем, што вось мне нужна з аднаго віду транспарту перасесці на іншы, і мне трэба там піліць на нейкую іншую астаноўку праз дарогу, і я не разумею, тая гэта астаноўка, не тая. Мы разглядаем шлях не толькі як шлях, менавіта калі мы перасоўваемся, а вось з моманту, калі мы апыноўваемся ў нейкай прасторы новага горада, ад вакзалу дадому, і там і дайсці яшчэ дзесьці надо. І вось калі мы ідзем, таксама гэта можа быць не вельмі бесшвоўна, таму што мы будзем задавацца пытаннямі, туды еду ці не туды, паглядзець на мапу, паглядзець на шыльду, пакруціцца дзесьці. Вось гэта ўжо будзе той самы такі шов, а было б файна, калі б вось гэты весь досвед, як парацэ. Там перайшоў, туды перасеў, тут трошкі пачакаў, але акей, у прыемнай прасторы, падышоў дзесьці да шыльдачкі, зразумеў, ага, мне так, нават калі там няма роумінгу, прыйдзеш туды, куды павінен бы прыйсці. Вось гэтае хаджэнне з мапай і агляданне шыльдачак навокал, гэта даволі часта, як быццам бы нічым не абумоўлена, то бок калі ты ўжо знаходзіш патрэбны дом, ты думаеш, дык вось дзе ён быў, гэта просто трэба было ісці прама, але ты чамусьці хадзіла коламі без конца. Вось я успомніла вуліцу, на якой я жыла ў Мінску, Варанянская гэта вуліца. Я прыехала да сваіх сяброў, упісвалася ў сяброў. Здавалася б, выйсці на аўтавакзале, сесці на метро, прыехаць там ад станцыі метро хвілін 8 прайсці дадому, што там шукаць. У выніку я себе знаходжу ў нейкім двары, дзе я глядаю гэтыя аднолькавыя брэжнеўкі, а потым мне, значыць, тлумачыць. А трэба было проста ўздоўж цеплатрасы, побач са школай, там налево звярнуць, і вось будзе гэты дом. І ты думаеш, сапраўды, вось ён гэты дом. У гэтай гісторыі бачу нейкі две праблемы. Першая яшчэ пра тое, што тэма перасоўвання па горадзе, тэма мабільнасці, тэма навігацыі, той, як мы прыкладаем свой путь і потым карыстаемся нейкімі падказкамі падчас перасоўвання. Гэта не заўсёды тэма менавіта толькі мабільнасці і толькі навігацыі. Навігацыя ў тым сэнсе, як мы прывыклі ўжо вызначаць, гэта нейкія прыкладанні чи навігацыя ў горадзе, а таксама і інтуітыўная навігацыя дапамогай гарадскога асяроддзя, забудовы. Таму што таксама можна праектаваць вуліцы такім чынам, урбан-дызайн які такі рабіць, які будзе нам падказваць, што вось, тут трэба ісці, туды лепш не ісці, калі толькі ты ведаеш. Вось, калі штосьці шукаеш, можна так сябе уявіць, што горад павінен працаваць як такое дрэва з галінкамі, дзе ёсць ствол, як галоўныя нейкія артэрыі, потым такія буйныя галіны, па якім мы перасоўваемся, потым мы так пераходзім на менш, і лісточак, вось гэты дом, да якога трэба трапіць, а каб не было гэта нейкая такая вось павуціна, незразумелая, абрыўная, калі ты папросту там кругамі ходзіш. Але таксама, калі ўжо забудова ёсць, і ўсё перабудоўваць, гэта не вельмі добры падыход, то тут уже можа спрацаваць менавіта вось гэта гарадская навігацыя. Тэма навігацыі, мне падаецца, не заўсёды на якасным узроўні распрацоўваецца ў Беларусі, ў беларускіх гарадах. Ёсць пэўныя прыклады, файныя, з якімі можна працаваць, але навігацыя павінна працаваць такім чынам, што не проста мы ставім шыльду, дзе ставім і паказваем штосьці, а мы глядзім на шлях карыстальніка, вось гэты падыход да таго, каб ад досведа чалавека. Эмпатуем, як ён можа пайсці, куды, за чым ён пойдзе. Гісторыю, сцэнар прапісваем і потым глядзім, у якіх кропках у яго могуць быць пытанні, і на гэтыя пытанні адказваем. То бок, тут перакростак, мне трэба паварочваць ці не, ісці прама ці не. І мы адказваем, куды яму ісці ці не ісці. Напрыклад, на гэтым месцы можа стаяць указальнік. Калі падыходзіш да пэўнага дому, у цябе пытанне, а ці сапраўды гэта той дом, да якога я ішла. То бок шыльда ўжо з адрасам, такая відавочная, прычым там, дзе можна зайсці. З той стороны, дзе ты разумееш, што ага, я там не дзесьці ззаду, дом знайшла, як зайсці не разумею. І тады мы менш будзем карыстацца мапамі на тэлефонах, менавіта больш засяроджвацца на гарадском асяроддзі і лепей разумець, якім карыстацца, і зручней і бяспечней будзе ў гарадскім асяроддзі. Людзі будуць менш сядзець у тэлефонах, гэта ж праўкрасна. Слухай, нагадай мне, калі ласка, пра мінскае метро, у мяне ад яго проста траўма нейкая. Напрыклад, у варшаўскім метро ёсць гэтыя надпісы
налево на Муучыны, направо на Кабаты, ці наадварот. Муучыны і Кабаты гэта назвы канцавых прыпынкаў у варшаўскім метро на лініі М1. А ў мінскім метро ёсць такое? Там ёсць, мне падаецца, на розных станцыях, калі ты спускаешься, ёсць як бы не мапа, а паказана цэлая лінія, і ты разумееш, там налево там гэтыя станцыі, направа гэтай станцыі, гэта вельмі зручна. Яны, можа, не вельмі там па дызайну могуць чытацца ці яшчэ штосьці, ну але яшчэ гэта залежыць ад веткі, бо трэцяя лінія метро і пра вось гэты праект была прэзентацыя ў рамах канферэнцыі. Там ужо больш якасна падышлі да праектавання навігацыі, і яна больш кантрасная, больш чытальная, больш зразумелая, і вось адказвае на гэтыя пытанні, і там, мне падаецца, гэта ўжо ўсё ёсць. Ну вось гэтая практыка паказваць канцавы прыпынак гэты налево, канцавы прыпынак гэты направа, ну гэта толькі для дасведчаных карыстальнікаў. Я, напрыклад, ведаю, што мне надо вось на гэтую станцыю паехаць. Я не ведаю, з якога яна боку, з якога боку ад мяне яна зараз. Яшчэ ў польскім метро была такая файная рэч, што яго заўсёды дабудоўваюць, і мой сябра мне казаў, ён ужо ў Варшаве жыў некалькі год да таго, як разбудавалі адну з ветак яшчэ далей. І так здарылася, што зараз два канцавых прыпынка маюць першую літару аднолькавую. І ён кажа, ну вось зараз увогуле цяжка арыентавацца. Тому што у меня была такая арыентацыя, што вось К гэта туда, а там інша літара туда, а зараз і то на К, ці на Б, на Б. Бімова і брудно. Нават дасведчаны карыстальнік, вось гэтыя канцавыя менавіта прыпынкі яму не вельмі дапамагалі. А вось калі ёсць лінія мапа, ты разумееш, з якога боку якая станцыя зараз ад цябе, то вось гэта супер. Ну гэта вельмі файна, таму што зноў жа вяртаючыся да таго ж Гродна, дзе няма метро, але ўсё яшчэ ёсць ўсё ж такі прыпынкі грамадскага транспарту. Ты інтуітыўна падыходзіш да нейкага прыпынку. І ты ведаеш, што табе, напрыклад, на плошчу Савецкую. Дзе ты знаходзішся, там на гэтым прыпынку не напісана. Гэта таксама яшчэ трэба зрабіць пэўныя лагічныя высілкі. І ты шукаеш сярод спіса ўсіх прыпынкаў тую плошчу Савецкую. І вось калі ты яе знаходзіш, то ага, ўсё, 21 аўтобус гэтага прыпынка ідзе на плошчу Савецкую. Разабраліся. Як ты думаеш, што можна было б з гэтым зрабіць, каб гэтая сітуацыя разгубленасці, прабачце, калі ласка, на якім аўтобусе можна даехаць да вуліцы Горкага, не здаралася? Ну, першае, што мне прыходзіць у галаву, гэта нейкая інфармацыя на самым прыпынку. Калі ты ўжо на прыпынку апынуўся, то было б лагічна пашукаць нейкія там адказы. Вось гэты спіс прыпынкаў, па якім едзе гэты менавіта аўтобус, ну гэта добра. Але яшчэ яно павінна быць якасна выканана, то бок, каб было зразумела. Далей гэтыя прыпынкі, у які бок ідуць. Гэта тыя прыпынкі, якія будуць далей, а не з якіх аўтобус прыехаў, таму што і такое таксама здараецца. Я б прапанавала две мапы, мне падаецца. Мапа такая, дзе паказан вось гэты прыпынак і што блізка знаходзіцца побач. І такая больш шырокая мапа, таксама з прыпынкамі з усей гэтай сістэмы. Але ў нас ёсць гэтыя мапы, у нас робяць. Але мне падаецца, што яны вельмі дэталізаваныя, і вось нейкі такі план свайго падарожжа зрабіць вельмі цяжка, таму што шмат дэталяў, і ты там нават не знойдзеш той прыпынак, на які тебе далей паехаць. Каб па нейкіх такіх пэўных вядомых артэфактах, там што вось там нейкая плошча, там нейкі парк ці нейкі будынак, які ўсе ведаюць ці які выглядае пэўным чынам, ты мог спланаваць гэтае падарожжа. І яшчэ мне падаецца вельмі файны выхад і прыклад таксама з Варшавы. Гэта калі прыпынкі, якія маюць адну і тую ж назву, яны маюць свае нумары. І вось па гэтых нумарах вельмі файна арыентавацца. Я маю пэўныя праблемы заўсёды з арыентацыяй. Неяк мне так не пашасціла. Магу блукаць па лесе трох соснах, а па горадзе увогуле. Не разумею, у які бок мне ісці, і толькі прафесіянальны досвед у урбаністыцы і захапленне мапамі дапамагаюць мне арыентавацца ў гарадскіх прасторах. І вось гэтае вырашэнне, калі нумары ёсць на прыпынках, гэта супер увогуле. Ты разумееш, ага, мне там прыкладанне піша, вам надо на прыпынак з такой-то назвай нумар 2. Я такая падыходжу, о, гэта той прыпынак, які мне тут напісана, гэта значыць, што аўтобус, які сюда прыйдзе пад гэтым нумарам, ён пойдзе ў той бок, які мне патрэбна. То бок нават такая рэч можа дапамагчы. Атрымліваецца, там напісана не проста плошча Савецкая, там напісана плошча Савецкая 01 ці плошча Савецкая 02. І мы разумеем, што калі там 01, то ідзе аўтобус, напрыклад, па мапе направа,
а калі 0,2 то налево. Так, і калі вось прыкладанне ёсць нейкае, каб там таксама па мапе не разбірацца на гэтым экранчыку, ты бачыш, што тебе кажаш, так, едзеш там на 27-м тралейбусе, пераходзіш на прыпынак, там, плошча Савецкая, добра, 0,8, перасаджваешся на іншы. І каб тебе не глядзець потым не той прыпынак ці не той, потому што ёсць яшчэ вельмі складаныя развязкі нейкія, дзе можа быць там 8 прыпынкаў. Выхады з метро таксама, да? Калі ты выходзіш з метро, там можа быць 8, а можа быць і больш. Плошча Пушкіна, я памятаю, што ўвогуле я ў Менску заўсёды не разумела, дзе куды мне выходзіць, тому што там арыентавацца ўнутры вельмі цяжка. Калі былі нумары выхадаў, таксама было б прасцей, таму што ты таксама па навігацыі глядзіш, ага, я ведаю, што мне нужен выхад з гэтым нумарам, і я выходжу на выхад з гэтым нумарам. Вось, дарэчы, наконт назваў прыпынкаў, ад часу да часу гэта настолькі нешта дзіўнае. Напрыклад, ёсць у Гродні універсам Брэст, і ўсе кажуць, калі знаходзіцца ў раёне гэтага універсаму, я на Брэсце. І побач там музычны каледж, а прыпынак называецца вуліца Фамічова. Ніхто паняцця не мае, дзе тая вуліца Фамічова. Па праспекту Янкі Купалы музычны каледж і гэта самы Брэст, а перпендыкулярна яму маленькая вуліца Фамічова. Гэта вельмі такая распаўсюджаная практыка, калі у нас ёсць нейкая вуліца, ну можна заўважыць гэта нават, што калі у нас ёсць нейкая вуліца, то прыпынкі будуць называцца па вуліцах, якія, ну, па гэтых адрэзках, якія робяць іх перпендыкулярна ляжаць. Гэта ок практыка ў шматлікіх краінах. Мне, напрыклад, такая практыка не падабаецца, асабліва калі ёсць нейкі вядомы аб'ект, і я арыентуюся менавіта па ім. Вось тоже музычны каледж можа быць для кагосьці артефактам, для кагосьці не. Ну, Брэст для ўсіх артефакт. Трэба паглядзець, якая ў яго архітэктура, калі там нейкая незвычайная архітэктура, і можа там мае нейкую гісторыю, то можа быць. Мне падаецца, што назвы па гатэлях і універсамах гэта таксама не вельмі ўстойлівая гісторыя, таму што яны могуць змяняцца. Па-першае, па вуліцах гэта больш нейтральна, таму што гэта пасуе да розных сцэнароў. Ну вось чалавек, які не карыстаецца музычным каледжам, яму і вось гэта не будзе неяк казваць штосьці, можа быць. Па вуліцах ок, па пэўных, можа, архітэктурных таксама ок. Гэта можа быць цікава, што з іншага боку гэта паказвае нейкія жыццёвыя сцэнары мясцовых жыхароў. І калі ты прыязджаеш і бачыш, ага, там типа вось гэты Брэст, а чаму прыпынак так называецца? Можа, гэта штосьці важнае? Пайду пагляджу. Ну, напрыклад, музычны каледж Бог з ім, але ў Гродні ёсць прыпынак медыцынскі універсітэт, напрыклад, у гонар усякіх каледжаў і Бог ведае чаго. Сапраўды сцэнары розныя. Я за тое, каб называць усё менавіта так, як я называў гэты прыпынак. Я кажу, я на Брэсце, усё назывіць мне, калі ласка, прыпынак Брэст. Мабільнасць як паслуга. Скажы, калі ласка, чаму ўвогуле мабільнасць гэта мусіць быць нейкая паслуга? У мяне адразу, ведаеш, такая ўзнікла вобраз жанчыны, якая кажа, дзяржава вам нічога не вінная. Гарадскі транспарт гэта і ёсць гарадская паслуга. Пэўны акцэнт не на тое, што гэта паслуга ці не паслуга, а на тое, што менавіта не адорваныя сродкі транспарту, гэта паслугі, а што ўвогуле вось сам працэс перасоўвання па горадзе, гэта пэўная паслуга, па-першае, а па-другое, што мы падыходзім да праектавання усяго гэтага досведа чалавека, які выходзіць з дому і потом дзесьці апыноўваецца, гэта таксама маналітны досвед павінен быць. Гэта не пра тое, як прадаць, як арганізаваць бізнес ці не ведаю, якую прыкладанку зрабіць. Гэта пра тое, што ўвогуле должна распрацоўвацца ўся сістэма, якая складае перасоўванне чалавека па гораду. А гэта не толькі транспарт, гэта яго пешаходнае перасоўванне, гэта навігацыя, пра якую мы ўжо столькі казалі, гэта ўсе працэсы, якія з гэтым звязаны, іншыя білеты, не білеты, нейкая адукацыя, ну яшчэ розныя сродкі, велаінфраструктура, самакаты, ўсё што заўгодна, ўсё, што касаецца перасоўвання. Як толькі мы не стаім, а ідзем дзесьці ці едзем, вось пачынаецца гэтая паслуга ад горада. Калі я, напрыклад, выходжу з дому, а на вуліцы раптам зіма, і снег раптам не прыбралі, а толькі змяшалі з пясочкам, соллю і Бог ведае чым, і ўсё ты гэта нагамі месіш, і кудысьці ідзеш, і думаеш, божа, як цяжка ісці, і ўвогуле мне брудны снег нападаў у боты. Гэта таксама пра перасоўванне і таксама пра якасць гэтай паслугі. Мне падаецца, гэта пра якасць іншай паслугі, пра якасць догляду за гарадской прасторай, за камфортам жыхароў і жыхарак, але, як ты казала, гэта там мае пэўную сувязь з тваім перасоўваннем, таму што горад гэта таксама набор інтэграваных сістэмаў. Кожная падтрымлівае кожную, то бок
і догляд за горадам, і перасоўванне будзе там, і архітэктура, і бізнес, энергетыка, і мусар, гэтак далей. Гэта ўсё, калі інтэгравана, калі яно працуе адно з одным, можа там абменьвацца інфармацыяй, і ўсё працуе для чалавека, для карыстальніка, карыстальніцы, тады горад як сервіс становіцца вельмі файным. Давай тады назовем, якія ў нас ёсць элементы менавіта мабільнасці, каб я не распылялася на непрыбраны снег. Калі мы кажам пра мабільнасць як паслугу, мы ўсё ж такі глядзім пра перасоўванне транспартам, рознымі сродкамі транспарта і ўсё, што гэта звязвае адзін з адным. Гэта не толькі пра хард, як бы калі ўжо казаць там некай там толькі пра транспартныя сродкі, пра аўтобусы, метро, пра яшчэ штосьці. Гэта пра софт, гэта пра нейкія прыкладанні, цёценька, якая білеты прадае. Інтэрфейс, праз які мы камунікуем з гэтай сістэмай, з мабільнасцю. Як гэта інтэгравана ў адну сістэму. Калі кажуць пра mobility as a service, мабільнасць як паслуга, кажаш, там ёсць 3 кампаненты. Калі не памыляюся, вось гэта і ёсць. Гэта сама мабільнасць, гэтыя самі сродкі. Сервісы, сістэмы, якія гэтыя сродкі абслугоўваюць, і інтэграцыя. То, якім чынам гэта адно з адным працуе. Чаму гэта важна? Я люблю прыводзіць нейкія прыклады такія больш зразумелыя і часцей за ўсё гэта на інтэр'ерах базуецца. Ну, напрыклад, калі у нас ёсць кватэра, у нас ёсць робот-пылесос, у нас ёсць чайнік, у нас ёсць асвятленне, якое таксама там пэўным чынам прывязана да нейкіх аплікацый, да нейкіх прыкладанняў. Пылесос адной фірмы, чайнік зусім іншай, у кожным пакоі асвятленне таксама да яго асобнае прыкладанне, і мы там ходзім з пакою да пакою, штосьці там улучаем, там вылучаем, потым выходжу з дома, ой, штосьці забыла, уключыла, не ўключыла, не выключыла. І вось гэта, калі гэта не інтэгравана, калі гэта не працуе разам. У нас як бы хард ёсць, усе гэтыя чайнікі, асвятленне ёсць, софт таксама ёсць, ну але гэта не вельмі зручна. Гэта шмат праблемаў. І потым, калі у нас з'яўляецца разумны дом нейкі, дзе мы ўсё ўводзім у нейкі пэўны адзіны інтэрфейс, а які яшчэ потым разумее нашы сцэнары карыстання гэтым домам, і потым падлагоджвае гэта так, каб нам самім штосьці рабіць не патрэбна было, што мы там выйшлі ў нейкі пакой, там святло само ўлучылася, потым выйшлі з яго, оно вылучылася. Чайнік ускіпеў, таму што а 8 гадзіне заўсёды каву п'ю. І тады гэта бесшоўнасць карыстання домам, мне падаецца, што можна такім чынам і паглядзець на перасоўванне па горадзе. Вось каб зразумець, што такое ўвогуле мабільнасць як паслуга. Вось гэты вось разумны горад у сэнсе мабільнасці, мне падаецца. Турнікет сам адкрыўся, аўтобус сам пад'ехаў, дзверы самі адчыніліся. Ну, штосьці кшталту таго. Каб гэта было зручна, не проста аўтамізацыя радзі таго, каб всё было файненька, а проста каб чалавеку было зручна. Сапраўды, мы яшчэ на дыскусіі непасрэдна абмяркоўвалі наконт таго, што часу да часу табе прыходзіцца стаяць і чакаць на перапынку. Тут, канешне, меўся на ўвазе прыпынак. І добра, калі гэта файнае надвор'е, вакол шмат людзей, і табе трэба пачакаць, 8 хвілінак, такая, ладно, 8 хвілінак я пастаю, надвор'е нармальна, ўсё хорошо. Але даволі часта табе даводзіцца стаяць і чакаць або пад сонцам спякота плюс 48, або вечар цёмна і ходзіць нейкія дзіўныя асобы вакол цябе, і табе нешта страшна. Яшчэ і гэтыя прыпынкі даволі часта так зроблены, што там няма дзе хавацца ад сонца і дажджу і ўсяго астатняга. І ты стаіш 5 хвілін, 10 хвілін, 20 хвілін, аўтобус не прыходзіць, тралейбус не прыходзіць. Бывае, што яны спазняюцца, таму што адбылася аварыя, штосьці збілася ў раскладзе, гэта я магу зразумець. Бывае, што яны не прыходзяць, таму што, ў прынцыпе, а тут у нас тралейбус ходзіць раз на гадзіну. Першае, хочу сказаць, што не чакаць зусім не атрымаецца. Прадугледзець, калі там каму захочацца дзесьці паехаць, вельмі цяжка. Гарадская вандроўка, вось гэта па горадзе, адна паездка не павінна быць больш, чым 40 хвілін. Погляд 20 гэта вельмі зручна, вось больш за 40 гэта ўжо не трэба так, каб гэта працавала. Ввогуле я больш як бы урбаністка-архітэктарка, я не шмат працавала ці глядзела, як ввогуле плануюцца вось гэтыя маршруты транспартных, но у них там вельмі цяжкія вялікія разлікі заўсёды. Першае, гэта трэба пералічыць, як гэта павінна адбывацца. І калі ёсць шмат інфармацыі, як людзі ідзе перасоўваюць, плюс калі ёсць інтэграцыя са светлафорамі, з іншымі рэчамі, таксама гэта можна нейкім чынам зрабіць хутчэй. А яшчэ вельмі важна, каб вось гэтыя моманты чакання, яны таксама былі зручнымі. Так, ёсць пэўная праблема ў тым, што прыходзіцца чакаць, але яшчэ большая праблема ў тым, што нам нязручна чакаць, і мы не разумеем, што адбываецца. І таксама, калі глядзець вось на гэту мабільнасць як на сістэму,
то сістэма заўсёды должна тебе падказваць аб сваім стане, што адбываецца. Вось таму так важна, каб стаялі на прыпынках вось гэтыя нейкія табло, якія інфармуюць, калі будзе пэўны транспарт, а яшчэ каб яны інфармавалі, што штосьці здарылася, што яго не будзе. І вельмі важна, каб было папросту зручна, вось гэтыя зручныя прыпынкі, прыемнае асяроддзе, каб гэты досвед чакання быў іншы. Ну і маршрут такі, каб альтэрнатыў было некалькі. Не толькі вось гэты адзіны аўтобус такі, окей, я там пройду 10 хвілін, калі я хутчэй праеду. А гэта ўсё залежыць ад буйнасці транспартнай сеткі грамадскага транспарту. І вось тут пра тое, што адно экранае другое, што мы казалі, гэта залежыць ад таго, колькі людзей перасоўваюцца транспартам. Чым больш людзей перасоўваюцца транспартам, ці больш коштаў яны аддаюць, тым больш можна будаваць гэтую сістэму. То есть гэта прасоўванне устойлівай мабільнасці, каб людзі перасоўваліся грамадскім транспартам. Ну тут такое колка, калі транспарт не вельмі зручны, перасоўвацца людзі тут на ім не пойдуць. Калі людзі не будуць перасоўвацца гэтым транспартам, то і атрымоўваюць грошы і рабіць яго больш зручным вельмі цяжка, таму гэта пэўныя высілкі ад горада ці краіны павінны быць у гэтым напрамку. То есть гэта менавітыя праграмы і адукацыі па перабудове і ўзбуйненню грамадскага транспарта. Мы яшчэ размаўлялі пра то, як людзі з вакзалаў дабіраюцца да іншых вакзалаў, пра тое, як людзі з вакзалаў едуць ужо па гораду. Былі такія прапановы, што ў прынцыпе, калі цягнік спазніўся на 5 хвілін, то давайце ў нас і аўтобусы спазняцца, затрымаюцца на 5 хвілін, штосьці такое можна зрабіць. І я тады паскардзілася ўвогуле на мінскі аўтавакзал і чыгуначны вакзал пра тое, што калі чалавек з аўтавакзала ніколі не бег за валізамі на чыгуначны вакзал, то ён не ведаў жыцця. Насамрэч, хто з гродзенскага аўтавакзала на чыгуначны вакзал не бег ці назварот, той не ведаў жыцця, таму што паміж імі кшталту, прайсці пешую хвілін, няхай 15, калі ты сапраўды з валізамі, але прышпіл у тым, што табе ў любым выпадку прыйдзецца ісці праз рэйкі. Наконт гародні яшчэ могу казаць, што увогуле не відавочна, куды і як ісці. Увогуле гэта вельмі такі распаўсюджаны сцэнар паводзіны чалавека, калі мы там з вакзала чыгуначнага перасаджваемся на нейкі там аўтобус, таму што аўтобусаў такія унікальныя маршруты мелкія ёсць. Вось гэта ёсць вялікая сетка чыгуначная, яна такія асноўныя напрамкі абслугоўвае. І потым мы там уже дзесьці даязджаем. А вось гэты сцэнар не прадугледжаны як такая вось кропка перасадкі, ёсць такой панятак як транспартна-перасадачны вузел. І гэта часцей за ўсё вось такая буйная сістэма у адным месцы, і аўтавакзал, і чыгуначны вакзал, там і метро, і трамвай, і аўтобус. То бок такі вузел, дзе вось гэта вот всё бурліць, кіпіць. Не працуе трошкі гэта ані ў Менску, ані ў гародні, але гэта можна было б нейкім чынам інным спланаваць. У гародні, мне падаецца, толькі аўтавакзал пераносіць. Так, чыгуначныя вакзалы цяжка пераносіць. Яны там ужо гістарычна склаліся, і шмат іншых сістэм пад гэта падвязана. Пераносіць пэўным чынам, перабудоўваць самі вакзалы чыгуначныя, каб падлаштаваць туды і аўтавакзалы, ці наладзіць навігацыю, наладзіць пешаходную сувязь паміж гэтымі вакзаламі зараз. Там яшчэ праз ландшафт пэўныя складанасці. Там трэба выбудоўваць нейкія сістэмы. У менскім варыянце, не ведаю, нейкія падземныя травалатары, штосьці, я не ведаю. Папросту намагацца зрабіць так, каб гэты шлях з вакзалу да вакзалу быў зразумелы, зручны, хуткі, хутчэйшы, чым ён ёсць зараз. Мы намагаемся зрабіць так, каб менш чакаць заўсёды. Таму мы там набываем квіткі, 5 хвілін, 10 хвілін, розніца паміж транспартам і транспартам, і потым вось мы спяшаемся. Таму трэба скарачаць гэтыя шляхі, таму што чалавек заўсёды будзе намагацца скараціць свой час чакання. А не трэба так рабіць, хочацца сказаць. Вазьміце з прамежкам у 15 хвілін. То калі не заўсёды гэта магчыма, так. Мы павінны яшчэ разумець псіхалагічна, як мы працуем як людзі, як асобы. Не гаворыць ім, што вы штосьці дрэнна робіце, дрэннае жыццё жывеце, а прыстасоўвацца да таго, як людзі жывуць. Пэўна, карыстацца іх досведам для таго, каб праектаваць пад іх досвед, а не тое, каб іх досвед упіхваць у тое, як мы бачым, як павінна працаваць сістэма. Я заўсёды кажу, што людзей вучыць, якім жыць, гэта ўсё адно, што скардзіцца на ваду, што яна кіпіць пры 100 градусах. Так, трэба глядзець, як яны жывуць, і ўжо на падставе гэтай інфармацыі будаваць усё. Давай напрыканцы скажам некалькі тэзісаў, што варта зрабіць у падыходзе да планавання гэтай самай бясшоўнасці перасоўвання, увогуле да планавання сістэмы перасоўвання ў беларускіх гарадах, каб гэта было ўсё больш чалавекападобна і чалавекаарыентавана. Калі мы папросту прымем прызму такую, што планаваць трэба ад досведу чалавека, розных людзей,
не прасоўваючы менавіта толькі свой досвед і свой погляд, а пытаючы і назіраючы розныя досведы людзей і ўжо на базе гэтых досведаў планаваць сістэму перасоўвання так, каб ім было зручней у гэтым досведзе жыць. Калі гэта будзе планаванне не толькі зверху, а такое вось ад карыстача і карыстальніцы, то адразу шмат пытанняў, пра якія можна і далей казаць, там пра міждысцыплінарнасць, пра інклюзіўнасць, пра прыязнасць, камфорт, бяспеку і гэтых далей. Усе гэтыя пытанні нават не будзе, проста таму што мы адказы ўжо на гэтыя пытанні атрымаем ад карыстальнікаў і карыстальніц. Ну, таму я буду гаварыць пра падыходы менавіта, не там пра какие-то каштоўнасці, як змяніць падыходы. То бок гэта першае падыход ад карыстальніка карыстальніцы, другое міждысцыплінарнасць, таму што горад вельмі складаная сістэма і все сістэмы гарадскія, яны таксама вельмі складаныя і звязаныя адное з адным, і таму без розных спецыялістаў і спецыялістак праектаваць штосьці файнае амаль немагчыма зараз. І мне падаецца, вось гэта дзве галоўныя змены, якія павінны адбыцца. Таму, шаноўнае гаспадарства, калі вы раптам захочаце штосьці спраектаваць, паспрабуйце ад пачатку прайсціся ад чыгуначнага вакзала да аўтавакзала і паглядзець, якія складанасці вас там напаткаюць. У вас будзе даволі шмат адкрыццяў. А яшчэ для прафілактыкі вазьмеце з сабой пару валіз. Вось тады будзе зусім файна. І паглядзіце яшчэ на іншых людзей, як яны той самы шлях робяць, які ў іх ёсць пэўныя праблемы. Дзякуй вялікі, шаноўная гаспадарыня Ілона. Дзякуй вялікі, шаноўныя слухачы-слухачкі, што паслухалі гэты выпуск. Стаўце, калі ласка, лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі. І падпісвайцеся на Мінскую урбаністычную платформу ва ўсіх соцсетках. Спасылкі ёсць у апісанні. Хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до початку поездки.